Падкасты «Свабоды» пад Лукашэнкам. Як пачыналася і чым завяршаецца першае чвэрцьстагоддзя з Аляксандрам Лукашэнкам. Падкаст Сергея Навумчыка пра найноўшую гісторыю Беларусі. 12 верасня 1995 году у небе пад Бярозай паводле загаду камандуючага супрацьпаветранай абароны Беларусі генерала Валерыя Кастэнкі быў расстраляны паветраны шар з двумя спартоўцамі, грамадзянамі Злучаных Штатаў Амерыкі. Весткі аб смерці атрымалі блізкія 50-гадовага Элана Фрэнкеля і 68-гадовага Джона Стюарда Джэрвіса. Абодва па прафесіі былі лётчыкамі грамадзянскай авіяцыі і удзельнічалі ў традыцыйных міжнародных спаборніцтвах «Гардон-Беннет-95». Прадстаўнікі беларускіх уладаў пра гібель амерыканскіх грамадзянаў паведамілі ў амбасаду ЗША толькі праз суткі пасля трагедыі. І тады ж у Гродзенскай вобласці былі затрыманыя яшчэ два пілёты паветранага шара, якім за перасячэнне дзяржаўнай мяжы без візаў улады не пасаромеліся выпісаць штраф у некалькі дзесяткаў даляраў. Пра рэакцыю ўраду Злучаных Штатаў Амерыкі на хвалях Радыё Свабода распавядаў Олег Груздзіловіч. Тэкст заявы, якую атрымала беларуская прэса сёння, як і чакалася, максімальна стрыманай, але не пазбаўленай нейкіх намёкаў. Так, побач са спасылкай на кантакты паміж дзяржаўным дэпартаментам ЗША і афіцыйнымі беларускімі асобамі як у Вашынгтоне, так і ў Менску, стаіць пажаданне супрацоўніцтва з амбасады США ў Менску і забеспячэнне, цытую, поўнага консульскага доступу. Гэта можна зразумець як пэўную незадаволенасць паўнатою супрацоўніцтва ў мінулым. Калі ўзгадаць, што амерыканскі бок ужо выказаўся наконт затрымкі з атрыманнем інфармацыі аб інцыдэнце, то можна зрабіць вывад, што частковыя прэтэнзіі застаюцца. Звярну увагу і на такую цытату. Мы чакаем, цытую, што камісія правядзе поўную, адкрытае і аб'ектыўнае расследаванне абставін, якія прывялі да гэтага трагічнага інцыдэнту. Канец цытаты. Як бачыце, выкарыстаны словы «мы чакаем» замест, напрыклад, «мы упэўненыя». Сапраўды, як бачым, амерыканскі бок ужо не авансуе беларускім уладам сваю упэўненасць у аб'ектыўным расследаванні. І сапраўды, пасля інцыдэнту ў небе пад Бярозай і тых невызначаных тлумачэнняў, якія былі пачуты ад нашых уладаў, нешта авансаваць было б дзіўна. Таму, відаць, нездарма ў гэтай заяве з'яўляецца і такое сцвярджэнне. Цытую, швейцарскі аэраклуб, арганізатар паветранай рэгаты, афіцыйна запрасіў усіх еўразійскіх краінаў, у тым ліку і ў Беларусі, дазволу на пралёт над іх тэрыторыяй. Цэнтр кіравання паветраным рухам Рэспублікі Беларусь агульны дазвол даў. Такім чынам, што тычыцца мяне, то я б гэты дакумент з дыпламатычнай мовай пераклаў бы на агульназразумелую прыкладна так. Што б беларускія ўлады не казалі, якія б камісіі не стваралі, ужо зразумела, што адказнасць за гібель двух амерыканцаў цалкам кладзецца на беларускі бок. Таксама магу дадаць, што гэтак жа думаюць многія грамадзяны нашай краіны, якія здарэнне пад Бярозай успрынялі не проста як інцыдэнт, а як чарговую абразу ўсяму народу Беларусі. Якія парадкі ў нашай краіны, такія і дзеянні яе ўладаў. Збіццё паветранага шара адразу пачалі параўноўвацца з збіццём савецкімі вайскоўцамі паўднёва-карэйскага Боінга 1 верасня 1983 года, калі загінулі 269 чалавек. Але ў гутарцы з карэспандэнтам Радыё Свабода Галіны Айзенштадт першы намеснік міністра замежных спраў Беларусі Валер Цапкала адрынуў такое параўнанне. Нет, аналогии тут, конечно, нет. И нет по причине того, что там советский летчик и система ПВО знали о том, что в Боинге находятся люди. Здесь же все факты говорят о том, что летчик и наши системы не знали о том, что в гондоле находятся люди, и поэтому было отдано распоряжение открыть по ней огонь. Прыкметна, што параўнанне з паўднёва-карэйскім Боінгам паставілі пад сумнеў і амерыканскія глядальнікі, але па іншай прычыне. У адрозненне ад Савецкага Саюза часоў Андропава, якое супрацьстаяла з НАТО і Злучанымі Штатамі, Беларусі ніхто і нішто не пагражаў.
Вось што гаварыла радыё «Свабода», падаючы ў тыя дні агляд амерыканскай прэсы. Несправакаваны расстрэл паветранага шару над Беларусю нагадвае збіты карэйскі авіялайнер у верасні 1983 года, піша сёння «Нью-Йорк Таймс» у рэдакцыйным артыкуле. У абодвух выпадках зацятыя сілы супрацьпаветранай абароны бяздумна забілі цывільных пасажыраў паветраных судоў, не высветліўшы, ці уяўлялі яны небяспеку. У карэйскім «Боінгу» загінулі 269 пасажыраў і члены экіпажу. Аднак атака на паветраны шар у Беларусі, падкрэслівае «Нью-Йорк Таймс», не мае нават таго ценю апраўдання, якім Крэмль спрабаваў вытлумачыць збіццё карэйскага лайнеру. Беларусі не пагражае ніякая ваенная небяспека, супраць якой трэба трымаць ваенна-паветраныя сілы напагатове. У адрозненне ад выпадку з карэйскім самалётам, збітым уначы, паветраны шар было выдатна відаць. Ён быў абсалютна не падобны на шпіёнскі аб'ект. Апроч таго, пра палёт было загадзя паведамлена беларускім уладам. Як і экіпаж карэйскага авіялайнеру, навігатары шара не адказвалі на радыёвыклікі. Але нават калі ён уяўляў пагрозу для ваеннай часткі і ракетнай базы, было відавочна, што вялізны шар, які марудна рухаўся, не ў стане нікуды ўцячы, і яго можна было прызямліць, нават калі не ўдаецца наладзіць сувязь. У рэдакцыйным артыкуле «Нью-Йорк Таймс» выказваецца меркаванне, што на дзеянні беларускіх вайскоўцаў паўплываў сіндром Матыюса Руста. Прыніжэнне, перажытае савецкімі афіцэрамі супрацьпаветранай абароны, тады, магчыма, сталася прычынай перабольшанай рэакцыі, якая прывяла да безрассуднай атакі. Так заканчваецца рэдакцыйны артыкул «Нью-Йорк Таймс». Газета International Herald Tribune змяшчае аналіз падзеяў у Беларусі пад загалоўкам «США мяркуюць, што паветраны шар быў збіты наўмысна». У чацвер Белы дом заявіў, што Беларусь, магчыма, наўмысна збіла паветраны шар. Майкл Маккары, прэс-сакратар Белага дому, заявіў: «Існуе ускоснае сведчанне, якое, як выглядае, сведчыць, што здарэнне не абавязкова з'яўляецца трагічнай памылкай. Мы зараз спрабуем высветліць усё да канца». Пакуль, як заявіў Майкл Маккары, амерыканскі бок не атрымаў дастатковага тлумачэння. International Herald Tribune адзначае, што Беларусь выказала афіцыйнае шкадаванне, але не прынесла ніякага прабачэння з тае нагоды, што беларускія вайскоўцы збілі шар. Але вернемся да інтэрв'ю радыё «Свабода» першага намесніка міністра замежных спраў Беларусі Валерыя Цэпкалы. Ён, безумоўна, не меў рацыі, паўтараючы словы супрацоўніка Рады бяспекі Юрыя Сівакова, што вайскоўцы нібыта не ведалі, што ў кабіне пад шарам знаходзяцца людзі. Бо яшчэ вясной 95-го арганізатары спаборніцтва Гордан Беннет паведамілі ўладам Беларусі пра тое, што паляцяць паветраныя шары з людзьмі, а ў чэрвені Цэнтр кіравання паветраным рухам Беларусі даў дазвол. Усю інфармацыю вайсковае камандаванне мела. Чаму ж стралялі? Ля мікрафону «Свабоды» ў тыя дні быў Александр Лукашук. Афіцыйная версія беларускіх уладаў: навігатары не адказвалі на радыёвыклікі і ляцелі занадта блізка каля ваеннай часткі і пускавой ракетнай пляцоўкі. Каб паверыць, што ў эпоху спутнікаў-шпіёнаў нехта будзе збіраць аэраінфармацыю з дапамогай паветранага шару, трэба быць альбо цалкам некампетэнтным у ваеннай справе, альбо, і тут паўстае пытанне, альбо кім? Кім трэба быць, каб аддаць загад, а потым выканаць яго, расстраляць балон, які імгненна ўспыхнуў і рухнуў уніз? Што гэта за людзі? Звыш дысцыплінаваныя выканаўцы старых інструкцыяў, падазроныя шызафрэнікі, якія сумуюць па часах жалезнай заслоны. Адказ хутчэй за ўсё просты. Это былі звычайныя савецкія вайскоўцы, выхаванцы савецкіх ваенных вучэльняў, якіх рыхтавалі і падрыхтавалі выконваць любыя загады. А 24 гадзіны маўчання афіцыйных уладаў Беларусі увогуле не ўкладваюцца ні ў якія рамкі цывілізаваных паводзінаў, але, зрэшты, і многае ў паводзінах беларускіх уладаў не ўкладваецца ў гэтыя рамкі. Менавіта так, звычайныя савецкія афіцэры. Такім савецкім афіцэрам, паслухмяным выканаўцам
выглядаў і Юрый Сівакоў, якога тады ў верасні 95-го упершыню выпусцілі на беларускае тэлебачанне, прадставіўшы як супрацоўніка Рады бяспекі. Да гэтага моманту я прозвішча Сівакова не чуў, хаця і быў дэпутатам Вярхоўнага Савету. Ён, як потым казалі, працаваў недзе ў апараце Саўміну, куды прыйшоў з танкавых войскаў. Калі б на прэзідэнцкіх выбарах 94-го году перамог іншы дэмакратычны кандыдат, Сівакоў наўрад ці утрымаўся б нават на 10-х ролях у апараце, а цяпер пры Лукашэнку ён пайшоў у рост. Памятаю свае адчуванні ў часе прагляду тэлерэпартажу з прэсавай канферэнцыі Сівакова. Мне думалася, божа, адкуль павылазілі ўсе гэтыя шэранькія людзі, якія ціхенька хаваліся пры Шушкевічу, а цяпер проста перапоўненыя пыхай ды безапеляцыйнай упэўненасцю. Але надышоў час шэрых палкоўнікаў, такіх як Заметалін, як памочнік Лукашэнкі Посахаў, як той жа Сівакоў. У іх былі розныя біяграфіі, але аб'ядноўвала іх непрыняцце дэмакратыі і нацыянальнага адраджэння. Ні ад каго з іх ніколі не было пачута ніводнага беларускага слова. Пройдзе некалькі гадоў, і непрыкметны Сівакоў будзе прызначаны камандуючым унутранымі войскамі, а затым і міністрам унутраных спраў. Пры ім знікнуць Ганчар, Красоўскі, Захаранка, Завадскі, і ён патрапіць у спіс неўязных у Еўрапейскі звяз. Але пакуль што ў верасні 95-го у Сівакова дэбют. Яму даручана неяк апраўдаць трагедыю пад Бярозай. Але трэба прызнаць, што зрабіў ён гэта надзвычай няегла. Практычна ўсе сцвярджэнні Юрыя Сівакова былі абвергнутыя, і тэлебачанне нават было вымушанае парэзаць некаторыя ягоныя адказы і практычна ўсе пытанні журналістаў. Так Сівакоў сказаў, што польскі бок не паведаміў нібыта, што шары прыляцелі над польскай тэрыторыяй, а міністр абароны Польшчы Збігнеў Аконскі заявіў, што Варшава праінфармавала пра гэта Менск. Сівакоў сказаў, што шар быў непрыкметны, тым часам як адразу стала вядома, што шар меў апазнавальныя знакі, ён быў белага колеру са сцягам Вірджынскіх выспаў. Сівакоў сказаў, што магчымасці пасадзіць шар нібыта не было, але іншыя ўдзельнікі спартовых спаборніцтваў абверглі Сівакова, сказаўшы, што дастаткова было аднаго толькі стрэлу адной кулей, каб прабіць абалёнку, і шар павольна апусціўся б на зямлю. Па шары ж была выпушчаная кулямётная чарга. І быў толькі адзін аргумент беларускага боку, які немагчыма было абвергнуць, і які, як палічылі некаторыя, быў калі не асноўны, дык адной з галоўных прычынаў ліквідацыі паветранага шару. Шар, як патлумачылі ўлады, я цытую, заяву ўрада, набліжаўся да дыслакацыі ракетных частак стратэгічнага прызначэння. Канец цытаты. У тыя дні БНФ прыняў заяву, у якой гаварылася, цытую, «Мы са здзіўленнем даведаліся аб знаходжанні ў раёне трагічнага выпадку дыслакацыі частак ракетных войскаў стратэгічнага прызначэння. На тэрыторыі Беларусі такіх войскаў ужо не павінна быць». Канец цытаты. А далей я прывяду іншую цытату з публікацыі ў «Свабодзе» Віталя Цыганкова. Калі на прэсавай канферэнцыі журналісты спыталіся ў Сівакова, якія ж часткі знаходзяцца пад Бярозай, той пачаў даказваць, што ніякіх стратэгічных войскаў там не можа быць. Але калі яму сказалі, што гэта цытата з заявы беларускага ўраду, ён сумеўся, фактычна не ведаючы, што адказаць. Канец цытаты. Ну, проста забаяўся Сівакоў. Забаяўся прызнаць, чые войскі стаяць пад Бярозай. Затое пра гэта адкрыта сказаў Станіслав Шушкевіч у інтэрв'ю газеце «Свабода» пад загалоўкам «Гэта дурнота ў рангу дзяржаўнай палітыкі». Цытую. У заяве ўрада было сказана, што шар набліжаўся да стратэгічных войскаў, але на Беларусі такіх войскаў няма. Значыць, шар ляцеў да расійскіх базаў. Жаданне зрабіць прыемнае нашаму ўсходняму суседу, жаданне разбіць лоб перад Масквой. Гэтак пракаментаваў трагедыю першы кіраўнік незалежнай Беларусі Станіслав Шушкевіч. Пазней журналіст Васіль Зданюк, які быў у кабінеце камандуючага супрацьпаветранай абаронай генерала Кастэнкі ў момант, калі таму паведамілі пра шар і чуў, як Кастэнка аддаў загад, пісаў, што калі б Кастэнка пачакаў колькі хвілінаў і даведаўся, што ляцяць і іншыя спартовыя шары, трагедыі ўдалося б запазбегнуць. Але чакаць і думаць генерал не пажадаў,
Побач жа з аб'ектам была расійская вайсковая база. Ахвярамі зрабіліся не толькі чалавечыя жыцці, але і беларуска-амерыканскія адносіны і міжнародны імідж Беларусі. Радыё «Свабода» наступным чынам у тыя дні падсумавала трагедыю пад Бярозай. Смерць двух мірных пілотаў паветранага шара ў небе над Бярозай відавочна зменіць накірунак міжнароднай грамадскай думкі пра Беларусь. З краіны з талерантным насельніцтвам, ахвяры вайны і Чарнобыля, якой варта дапамагаць, Беларусь ператвараецца ў краіну з непрадказальнымі паводзінамі, якая траціць грошы не на рэформы эканомікі, а на ваенную машыну. Гатоўнасць аддаць і выканаць любы загад, замоўчванне смерці на працягу сутак, такія ўчынкі наносяць урон іміджу Беларусі на міжнароднай арэне не меншы, чым збіванне і арышты дэпутатаў, забарона прафсаюзаў і разгон страйкаў. Да паліцэйшчыны, якой усё часцей патыхае ад дзеянняў беларускіх уладаў, дадаецца і бязглуздая ваеншчына, што здзейсніла забойства, якое нічым не можна апраўдаць. І колькі слоў на завяршэнне. Памятны камень на месцы гібелі пілотаў паветранага шару усталявалі не ўлады, а дэмакратычныя актывісты берасцейшчыны. Дзяржаўная камісія так і не патлумачыла, чым жа была выкліканая неабходнасць збіваць паветраны шар. Прэзідэнт Александр Лукашенко заявіў, што вайскоўцы дзейнічалі правільна. Афіцэры баявога верталёта, які выканаў загад, атрымалі ў падарунак памятныя гадзіннікі. Удава Джона Стюарда, Каролайн, у інтэрв'ю радыё «Свабода» паведаміла, што ніякіх прабачэнняў ад уладаў Беларусі за забойства яе мужа яна не атрымала. Падкасты «Свабоды» пад Лукашэнкам. Як пачыналася і чым завяршаецца першае чвэрцьстагоддзя з Александрам Лукашэнкам. Падкаст Сяргея Навумчыка пра найноўшую гісторыю Беларусі.